Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала Христу. Вітаю вас, сябры. Сёння мы з вами завітаем у Віцебскую область. Ну, не шмат мы туды заязджаем пакуль, але ўсё, што будзе, як гэта будзе магчымасць у Радыё Марыі, мы ўсё агучым. Я ўсё агучу на яе хвалях. У нас новы маршрут ёсць. Ён называецца Бешанковічы. Так, паехалі. Першая кропачка Ула. У межах Полацкага княства вядома з сярэдзіны 14 стагоддзя. Спачатку 16 стагоддзя частка зямлей Полацкае ваяводства Вялікае княства Літоўскае. Маёмасць знакамітых радоў Гальшанскіх, Радзівілаў, Кішкаў, Свята-Тройцкая. Царква пабудавана ў 1896 годзе. Вельмі прыгожая царква. За савецкім часам стаяла зруйнаваная да 1998 года. Это значит, што з гэтага часу яна аднавілася, ну, такі стан у нее ўжо больш прывабны. На месцы, дзе стаяў замак, у 1853 годзе ўзведзены Троіцкі касцёл. З 1935 года, ну, то бишь это пры савецкай уладзе, яго выкарыстоўвалі як склад. Адноўлены храм 1999 годзе. З Улой вельмі падрабязна, калі пачытаць, я вас магу запэўніць наперад, што вельмі будзе вам цікава, асабліва тым, хто дасканала хоча ведаць і цікавіцца нашай гісторыяй, нашай мінуўшчынай. Я спадзяюся, што некалі я скажу не асабліва тым, а ўсім. Вельмі я жадаю гэта. Вось, паглядзіце пра Улу, і вы зразумееце, што гэта ізноў жа мясцінка такая вельмі знакамітая, вельмі знакавая ў нашай гісторыі. Бешанковічы. Пачынаючы з 16 стагоддзя ў межах Полацкага ваяводства Вялікага княства Літоўскага як маёмасць радоў друцкіх, сапегаў і агінскіх. З 1634 года паселішча мае магдыбургскае права. Гэта яно да такога ўзроўню ўжо паднялося. На могілках убачым мураваную браму і капліцу з 19 стагоддзя пабудовы. Свята-Ілінская царква пабудавана 1866 годзе на месцы былога уняцка драўлянага храма. Будынкі складоў Храптовічаў 18 стагоддзя. Часткова захаваўся палац роду Храптовічаў. Ён быў пабудаваны 1770 годзе. І двухпавярховы будынак палаца сапегаў 17 стагоддзя. Ну, гэтыя ўсе будынкі добра перабудаваны. Даже, можна нават сказаць, можна да непазнавальнасці. Ну, але ж мы, дзякуй Богу, маем то, што маем, і можам на гэта паглядзець. Можа, дзесьці, дзякуючы вашай фантазіі, вашым нейкім такім, вы зможаце, паглядзячы на гэтыя помнікі, уявіць, якая была прыгожая, незвычайная архітэктура у тыя часы. То же самае і палац Храптовіча, і будынак палаца сапегаў. Марцінава. Зусім побач з імклівай Улой кінутая вёска, кінуты чалавекам і храм. Не ведаю чаму, але мне гэтай мясціны неверагодна падабаецца. Убачыў вунь калі, а ўзгадваецца і сёння. Пабудаваны праваслаўны храм на месцы вельмі старенькай драўлянай уняцкай царквы ў 1906 годзе. Здзівіла, што гэтую царкву аднаўляе толькі адзін чалавек. Спытаў яго, гэта не легенда. Гэта сапраўды так было. Я убачыў, што вёска наогул 3 дамы. Мабыць, у адным з дамоў гэты жыві святар, так? Убачыў гэты храм на ўскайке гэтай закінутай, загубленай вёсачкі. І убачыў, што для храма з некімі будаўнічымі матэрыяламі, там з лесвіцай, з вёдрамі ходзіць адзін чалавек, а гэта аказаўся гэты святар. І
Ну, меня зацапіла гэта, я падышоў і спытаў, з ім павіталіся. Я спытаў, ну, мабыць, такі, можа, і не тактычнае пытанне было, але ўсё роўна я яго задаў. Я сказаў: «Для каго будуеце вы?» І ён, ведаеце, што мне сказаў? Ён сказаў: «Для Бога будую». Коратенькі такі адказ. Ён мяне потым пачаставаў мёдам, і я паехаў. Вельмі мару паехаць туды ізноў праз такі час. Гэта будзе, мабыць, 6-7-8 гадоў, ну, дзесьці гадоў 6-7. Так, і паглядзець, што ж усё-такі ён зрабіў. Я не чакаю, што ён там яго поўнасцю аднавіў, але я ўпэўнены, што нешта зрабіў. І нават у такім храме будзе месца для тых, хто да яго прыйдзе. Хай нават і дзіравы будзе дах, але ну, гэта месца дастойна таго, каб яго паглядзець яшчэ раз. Для мяне асабіста. Вось, будзеце вы, і калі ўбачыце нешта, нейкія змены, і, можа, дай Бог гэтаму чалавеку, каб яго жыццё прадоўжылася, ну, потым паведаміце мне, у якім гэта стане. Двор ніз галава. Вельмі сціплыя звесткі пра невялікі фальварак, які быў з сярэдзіны 17 стагоддзя часткай сядзібы роду Ціханавецкіх. Больш падрабязна вядома пра шляхецкую сядзібу, якая пачала складвацца тут з сярэдзіны 19 стагоддзя, новымі ўласнікамі якіх былі потым род Нядзвецкіх. Захаваўшы мураваны сядзібны дом, пендлярня і у выглядзе вежы, будынкі кузні, кухні, рэчкі, пейзажнага парку. Здаваць, каб паглядзець усё гэта, таксама нешта перабудавана. У гэтым доме доўгі час была школа, трошкі зменены вонкавы від, выгляд, а ўнутры, канешне, там таксама, я думаю, што планіроўка добра перабудаваная. Але ж дом захаваўся. Вось, дзякуй Богу. Можа, яго і з цягам часу нейкі добры чалавек і выкарыстае. Вось, пойдзем далей. Слабодка. Яшчэ здалёку, бачыўшы знявечаную святыню, я міжвольна назваў яго храмам-свечкай. І сапраўды, званіца царквы, як свечка, імкліва літаральна ўзлятае над самім храмам, над усім гэтым наваколлем. Побач з старажытнымі могілкамі, на які захаваўся каменны крыж, пабудавана 1978 годзе, пабудавана Свята-Мікалаеўская царква. Сёння яна ў руінах. Руіны, канешне, уражваюць. І асабліва гэта званіца, як я ўжо сказаў у тэксце. Побач з гэтай царквой каменны крыж, вялізны каменны крыж. Мая любімая тэма калісьці была нашы руіны. Сёння, ну, магу пахваліцца, сёння, дзякуючы таму, што я калісьці звярнуўся да іх так, з такой павагай, з такім дасканалымі адносінамі, таму што я паміма здымкаў, якія рабіў, я яшчэ рабіў тэксты. То есть я пісаў нейкія невялічкія гісторыі пра гэтых храмах, як яны будаваліся, кім будаваліся, калі і кім і калі разбураліся. Вось. Так вось, сёння я гляджу, ўжо трошкі людзі паехалі па руінках. Глядзець іх, занатоўваць на сваіх фотоапаратах. Нават адзін знакаміты фотамастак зрабіў альбом на гэтую тэму. І гэта вельмі выдатна. Вось, пойдзем далей. Бачейкава, як маёмасць роду Ямантовічаў на землях Вялікага княства Лятоўскага, вядома з 1460 года. З канца 60-х гадоў уласнасць шляхецкага роду Ціханавецкіх. Вынішчана падчас вайны 1664-67 гадоў войскамі Маскоўскага княства.
Гэта падчас крывавага потопу 13гадовай вельмі крывапралітнай вайны. А аднавілася мястэчка пасля 40 гадоў. Бачыце, насколькі было ўсё знішчана, зруйнавана, што толькі праз 40 гадоў людзі вярнуліся да гэтага паселішча, вярнуліся на котлішча сваіх старых колішніх сваіх будыначкаў, хат. Вось, але ж ўсё ж вярнуліся і аднавілі яго. Ад шыкоўнага палацава паркавага комплексу захаваліся толькі некалькі флігеляў, жылы дом, гаспадарчыя пабудовы і рэшткі сядзібнага парка. Нешта захавалася. Тое, што захавалася сёння, я бы сказаў, што ў добрым стане. Недзе яно і выкарыстоўваецца сёння, можа, той жа дах дабудаваны, будзем спадзявацца. Галоўнае, каб мы не разбурылі гэта ўсё. Таму што трэба разумець, у нас асталіся кроплі ад нашай мінуўшчыны, асабліва архітэктурнай мінуўшчыны. Вось, у мяне тэматычны маршрут ёсць і страчваем і здалей. Сёння мы страчваем вельмі шмат, таму хацелася бы, каб тое, што захавалася, оно захавалася. Хоць у якім стане. Так, наступная кропачка ў нас Свяча. Такая назва. Паселішча як частка полацкага ваёўства Вялікага княства літоўскага ў пісьмовых крыніцах вядома з 1641 года. Доўгі час існавала ў межах сядзібных зямель роду Ціханавецкіх. Бачыце, Ціханавецкія тут такія былі абшары пад іхнімі ўладаннямі, пад іхняй рукой. Шмат было маёнткаў, рассяліліся іхнія продкі, там дзеці атрымалі пасаг, як кажуць, так. На прыродным пагорку, які паводле легенды некалі выкарыстоўвалі як языцкае капішча, ў 1875 годзе ўзведзена свята-багародзіцкі праваслаўны храм. За савецкім часам быў пад складам. Таксама руіна вельмі прыгожая, вельмі на сёння нават у такім стане яна выглядае. Канешне, купалы яе абрынулі, сцягвалі там, як мясцовыя кажуць, сцягвалі трасамі, сцягвалі лейцамі, бурылі гэтыя крыжы. І ўрэшце рэшт, колькі пабурылі. Так, як кажуць, не з'ем, але пакусаю. Так і тут. Часткова пашкодзілі, а астатнюю пабудову выкарыстоўвалі доўгі час як склад. Ось, сёння храм аднаўляецца, па крайней мере, я бачыў, калі быў тады, гэта было гады, можа, 4, можа, 5, бачыў побач з храмам будаўнічыя матэрыялы. Мабыць, прывезлі для таго, каб аднаўляць, хаця бы накрыць гэтую святыньку. Наступная кропачка мае такое прыгожае названне Дабрыгоры. Праваслаўны свята-мікалаеўскі храм пабудаваны ў 1846 годзе. Гэта агульнавядомая інфармацыя, але існуюць сціплыя згадкі мясцовых жыхароў, што гэтая драўляная святыня была перабудавана з больш старажытнага храма, які быў узведзены на гэтым месцы. Магчыма, ён быў уніяцкі, магчыма. З цягам часу, я так спадзяюся, з'явіцца больш дасканалыя звесткі. Адкольнейшыя сядзібы захаваліся рэшткі парка Саламінка или Саломінка. Ён часта згадваецца, але менавіта рэшткі. Зусім сціплая рэштка гэтага парка. У свой час ён быў дастаткова вядомы. Далей едзем. Сакарова. Шляхецкім родам Хлябоўскіх і Юзафовічаў навакольныя зямельныя надзелы належалі, магчыма, яшчэ з пачатку 17 стагоддзя. Затым тут гаспадаралі рады сяляваў і корсакаў. Гаспадарка, якая закладвалася родам Грабніцкіх у сярэдзіне 19 стагоддзя, як сцвярджаюць сучаснікі, лічылася ўзорнай
Сёння тут мы бачым толькі закінуты мураваны сядзібны дом і афіцына. Зямлю вакол паглынуў лес, побач прыродны, мабыць, так, прыродны ставок, а можа і штучны, некалі быў раскапаны родам Грабніцкіх. Магчыма, ён і прыродны. Вось. Было бачна, я калі прыехаў, было бачна, што гэты дом жылы. То есть нехта прыязджае, ці гэта ён прыязджае там нейкія асобныя месяцы, дні, а можа ён там і жыве. Невядома, але калі я быў, нікога не было. Вось. Ну, дзякуй Богу, адразу неяк стала цяплей на сэрцы, што дом не будзе разбурым, дом не будзе закінуты, а тут людзі знойдуць прытулак, і сам дом будзе вельмі рады, што каля яго сцен, пад яго дахам ходзяць жывыя істоты, ходзяць людзі, ходзяць гаспадары. Ну і скажу, як перлінка гэтага маршрута, вельмі цікавая мясцінка. Яна, канешне, вядомая на сённяшні час. Да нядаўняга часу яна была такая даволі закінутая вакол. Сёння гэта добраўпарадкаваныя, там нейкія стаяць у нас альтаначкі невялічкія, так, лаўкі стаяць. Ну, наогул мясціна такая прыведзена парадак, дарога нават такая добраўпарадкаваная, болей-меней. Я пра Горкі. Гэта вёсачка Горкі. Это, дастаткова недалёка ад Бешанковічаў. Ну, я пачытаю тэкст. Вельмі даўно марыў дакрануцца рукамі да яго замшэлых бакоў, пахадзіць вакол гэтага волата. І вось нарэшце, праехаўшы пантонны мост цераз дзвіну ў Бешанковічах, амаль што прамым шляхам патрапіў да самага вялікага каменя на абшарах нашай краіны. Даўжыня вялікага каменя, яго так і называюць. Ну, дзякуй Богу, не называюць яго чортаў камень, яшчэ неякі, а вялікі камень. Вось. Даўжыня вялікага каменя 11 метраў, шырыня каля 6 метраў, вышыня над зямлёй амаль 3 метры. Ну, гэта такія памеры, словы, ну, здымак мой. Але ж калі туды паехаць і калі яго ўбачыць. Я разумею, людзі, якія бачылі горы, якія бачылі нейкія скалы ў моры там у 100 разоў вышэй за гэты і болей за гэты камень. Ну, а гэта ж недзе. А гэта ў нас, на нашай зямлі, на нашай мілай Беларусі ляжыць такі вялізны камень. Ну, на мой погляд асабісты, ён бы павінен быў быць трошачкі раскопаны. Чаму? Таму што, мне падаецца, вялікая частка яго ў зямлі. Можа, нехта скажа, нельга рабіць, ён там аб'ездзе, і у мяне ёсць прыклады, што камень раскопвалі, але трэба разумна гэта рабіць. Гэта трэба рабіць умеючы. І тады ён увесь адкрываецца гледачу. І гэта было б выдатна, гэта было б яшчэ цікавей яшчэ. Але ўсё роўна, як я ўжо наперадзе сказаў, што на сённяшні дзень і пляцоўка вакол каменя, і пад'езд да яго добраўпарадкаваны. Ну, дзякуй, хто гэтым займаўся, таму што гэта зручна, гэта выдатна. Вось, паглядзелі мы такі, спадзяюся, таксама будзе для вас цікавы маршрут, які называецца Бешанковічы. Вандруйце, наведвайце Віцебскую вобласць. Вось, усяго вам добрага, здароўя вам, добрай дарогі і беражы вас Бог сабрэ. Усяго найлепшага. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.